У Беларускім гандлёва-эканамічным універсітэце спажывецкай кааперацыі новы восеньскі сезон адкрыла міжнародная праграма развіцця маладзёжных стартап-праектаў «Моладзь і прадпрымальніцтва». Першым крокам сталі сустрэчы ў фармаце «Смарт-кафе», дзе вопытныя прадстаўнікі бізнес-супольнасці дапамагаюць патэнцыяльным прадпрымальнікам адкрыць уласную справу. «Смарт-кафе» – гэта платформа для работы студэнтаў з ментарамі. Удзельнікі генерыруюць бізнес-ідэі, абмяркоўваюць, якім чынам стымуляваць прадпрымальніцкую актыўнасць. А галоўнае, вучацца на чужых памылках, правільна запускаць новую справу. Трэнінгі праводзяцца ў рамках праекта «Садзейнічанне супрацоўніцтву універсітэт прадпрыемства» і студэнцкаму прадпрымальніцтву праз смарт-кафе «Смарт» пры сафінансаванні Еўрапейскай камісіі. Для работы ў такім фармаце Цэнтр бізнес-адукацыі універсітэта запрашае ўдзельнікаў бізнес-чэмпіянатаў і паспяховых прадпрымальнікаў з розных гарадоў Беларусі. Актыўную дапамогу ў пошуку ўдзельнікаў смарт-кафе аказвае Гомельская гарадская арганізацыя БРСМ. Маім праектам было самапрыгатаўленне, печь самапрыгатаўлення, включала в себя различные функции, то есть это семейного плана была кафешка, когда люди собирались вместе и могли приготовить пиццу своей мечты или того подобия. Я думал реализовать этот проект в Гомеле, но не получилось, потому что не нашел инвестора. Нашел более дешевую закупку продукции, где можно поставщиков нашел более выгодных. Думаю, что найду дальше продвижение своего проекта. В рамках данного мероприятия будут проводиться тренинги бесплатно. Приглашается молодежь Гомельщины, все вузы, колледжи, лицеи, школы, и будут готовиться вместе с преподавателями и менторами из представителей бизнес-сообщества для разработки своих бизнес-проектов.